Репрессии на юрфаку. Сказала, что я могу эту сессию или следующую не сдать. Для меня будут большие последствия. Студентам БДУ погрожают за падтрыманне Шапуцькі. Проблемами на сессии погрожают однокурсникам Тетяны Шапуцькі, якія выступили у ейную оборону. Студентку юридичного факультету БДУ, активістку Молодого фронту, некалькі тыдняў таму выключили з універсітетаў. Яна мяркуе за грамадска-палітычную дзейнасць. Афіцыйнаю ж прычыну называецца парушэнне ўнутранага распарадку універсітэту. Пратэсты студэнтаў, якія падпісалі зварот супраць выключэння Тетяны, у матэрыяле нашых корэспандэнтаў. Видимо, их тоже запугали. На мінулым тыдні студэнтка другого курсу Марыя Квіцінская прыйшла ў студэнцкі інтэрнат БДУ збіраць подпісы пад зваротам дырэктара супраць адлічэння Тетяны Шапуцькі. Там на коридоре меня задержал социальный педагог. Вот практически физически взяла меня за руку, повела к ним в кабинет, по дороге угрожала милицией. Вот. Когда я туда пришла, она позвонила куда-то, как я поняла, они уже были осведомлены о том, что приедут люди собирать подписи за Таню. Потом стала у меня спрашивать, кем работают мои родители. Настаивала на том, чтобы я дала ей телефон матери. Пагрозы ды моцны псіхалагічны ціск з боку працаўнікоў універсітэту спазналі і тыя, хто падпісаўся пад зваротам. В начале сбора подписей заместитель декана Шадовский Андрей Викторович вызывал к себе старосту профорга нашей группы. Я не знаю, что он им говорил, но они вышли просто в жутком состоянии, расстроенные, плакали, попросили Таню тоже забрать свои подписи. Со словаў Марыі, сотні чалавек, якія падтрымалі Шапуцьку ў той дзень, каля 80 неўзабаве адклікалі свае подпісы. Тым часам яшчэ нядаўна дэкан юрыдычнага факультэту запэўніваў, што з іншадумствам ва ўстанове ніхто не змагаецца. Ніхто ні на факультэце, ні ва універсітэце не забараняе выказваць свае думкі. Я, як дэкан, заўжды прыслухоўваюся да меркавання калектыву і лічу, што ў некаторых выпадках звароты студэнтаў перадвызначаюць паводзіны выкладчыкаў. На думку праваабаронцаў, адміністрацыя факультэту груба парушыла закон. Я вижу в действиях замдекана, скажу, что не дисциплинарный проступок, а злоупотребление служебными полномочиями. То есть здесь можно даже рассматривать и уголовную ответственность привлечь, если захотят родители или заинтересованные лица. Адлічэнне Тетяны Шапуцькі выклікала шырокі грамадскі рэзананс. У мінулым месяцы прэсавая сакратарка Маладога фронту наведала форум усходняга партнёрства ў Брусэлі, а пасля вяртання яе выключылі з універсітэту. За студэнтку заступіліся праваабарончыя арганізацыі ды вядомыя еўрапейскія палітыкі. Я накіравала хадайніцтвам аб маім аднаўленні спадару рэктару, спадару Сергея Бламейку. Таксама да ліста прыклала 400 подпісаў, дакладней іх копію студэнтаў. Частка з гэтых подпісаў былі нармалёвыя, частка былі закрэсленыя. Это значыць подпісы адкліканыя студэнтамі, каб спадар Сергей бачыў вынік працы ягонай адміністрацыі. Рэктар БДУ мусіць разгледзець хадатайніцтва цягам месяца, а студэнты, якія падтрымалі Тетяну, цяпер таксама не ўпэўненыя ў сваёй будучыні. Социальный педагог в тройке, вот куда я ездила в пятницу собирать подписи за Таню, сказала, что я могу эту сессию или следующую не сдать. Для меня будут большие последствия. Між тым, зімовая сесія ўжо пачалася.